Новы свет – гістарычны раён Гародні, які пачаў фармавацца ў другой палове 19 стагоддзя на поўнач і паўночны захад ад гарадской рысы за гарадніцай. У часы расійскай імперіі тут узводзіліся як дзяржаўныя, так і прыватныя будынкі, а ў міжваеннай польскай рэспубліцы, тады Гародня ў ёй знаходзілася, міжваенны перыяд, Новы свет папоўніўся шматлікімі будынкамі, узведзенымі ў стылі новым, функцыяналізме, як частцы буйнейшай мастацкай плыні мадэрнізму. Нягледзячы на шматгадовае панаванне камуністаў у 20 стагоддзі з іх маніяй разбурэння, Новы свет надалей жыве. І сёння мы пагуляем толькі па частцы гэтага вялікага ансамбля, ён вельмі вялікі, па ім можна доўга блукаць, з асаблівай увагай на беларускія адрасы. І правядзе нас па іх гарадзенец, кандыдат гістарычных навук Андрэй Чарнякевіч. Андрэй, гэта хіба адзін з самых дарагіх будынкаў для беларусаў у гарадзенскім новым свеце? Спадзяюся, што так. Гэты дом звязаны з сям'ёй Максіма Багдановіча. Менавіта сюды, на Новы свет у Гародні, яны прыехалі з Менска ў 1891 годзе. І дом драўляны. І дом драўляны, гэта вельмі важна, таму што фактычна гэты будынак першы і да гэтага часу адзін з нешматлікіх драўляных будынкаў унесены спіс помнікаў архітэктуры, які ахоўваецца дзяржавай. Ён тады быў хіба зусім новы, бо збудаваны незадоўга да іх прыезду. Фактычна, яму было той час дзесьці каля 10 год, дом зусім новы, вялікі драўляны дом на скрайку горада. І тады Максім быў зусім малы, тут ён пачуў беларускую мову. Падазраю, што і тут ён таксама мог яе пачуць, бо яго шышы вывозілі на лета на вёску ў цэнтральныя раёны Беларусі, але напэўна, вось з гэтым месцам, з Новым светам звязана яго дзяцінства і таксама трагічны эпізод смерць маці. Таму сёння вось гэты будынак, а тут знаходзіцца літаратурны філіял гарадзенскага музея, гэта адна з найбольш утульных, найбольш эмацыйных, можа, беларускіх месцаў новага свету. І звязана з беларускім адраджэннем мінулага стагоддзя. І звязана з адраджэннем яшчэ і апошняй хвалі сярэдзіны 80-х гадоў, бо арганізатар, чалавек, які шмат у чым стварыў гэты музей, Данута Бічэль-Загнетава, яе сябры, яе паплечнікі, яны стварылі сапраўдны агеньчык беларускасці, адкуль вось ён разгарэўся і даў штуршок да новай гісторыі беларускай старонкі гісторыі Гародні. У пачатку 90-х я сюды прыводзіў студэнтаў-гісторыкаў, і Данута Яновна пускала нас праводзіць гістарычны гурток. А я ў гэты час прыходзіў як вучань, і гэта першае вось маё знаёмства з беларускай гісторыяй нашага гораду. Андрэй, раскажыце, калі ласка, як фармавалася гэтая частка новага свету? Гэта хіба самая старажытная частка, самая ранняя? Да, можна сказаць, што гэта цэнтр, з якога пачаўся новы свет, пачаўся вельмі цікава. Новы свет мяжуе з яшчэ адным цікавым кварталам гарадніцай. І вось у нейкі момант гарадніца сталася часткай горада, але горад патрабаваў новых земляў. Тут была былая каралеўская эканомія, ключ станіславоўскі, які той момант належаў друцкім любецкім. І вось за кожным разам, як горад набываў, купляў ці з іншай нейкай нагоды атрымоўваў кавалачак гэтага былога маёнтку, ён далучаўся да гарадскіх кварталаў і станавіўся часткай новага свету. У 19 стагоддзі. Так, пачынаючы вось яшчэ з сярэдзіны 19 стагоддзя, ўжо 70-е, 80-е, апошні такі прыбытак, гэта ўжо 20-е гады пры польскай уладзе, і гэта месца мы знаем сёння, ведаем сёння як гарадзенскі заапарк. Гэта вось апошні прыбытак ад І вот гэты дом, каля якога мы стаім, таксама таго часу вельмі цікавы дом. Колькі слоў пра яго, калі ласка? Ну, вылучаецца і архітэктурна, такая разыначка, бачная па фасадзе і па агульных памерах, ён такі трошкі лялечны. Гэта адна з двух камяніцаў Эдварда Лістоўскага, кіраўніка гарадскога самаўрада і першага гарадзенскага прэзідэнта. Я хацеў запытаць пра цікавы надпіс на будынку былой рэальнай вучэльні 1913, і многія людзі гэта ўспрымаюць як дата
узвядзення гэтага будынку. Ці так гэта? Гэта адзін з рэбусаў новага света. Наогул новы свет як сфінкс, ён загадвае нам загадкі. Насамрэч, гэта картуш, ён выглядае як дата, і мы ведаем такая традыцыя на будынках, на фасадах. Экскурсаводы гавораць гэта так. Экскурсавод 13-й год, але калі ты глядзіш у энцыклапедыю, там дакладная гэта дата, ён быў збудаваны па тыповому праекту, што цікава, 5 гадоў раней, то бок адкуль гэта? І тут все вельмі проста. Гэта было рэальна вучэльне імя цесаревіча Алексея, а тут якраз было 300-годдзе дома Раманавых. І гэта не што іншае, як адзін захаваўшыся помнік дому Раманавых царскай эпохі ў гародні. І збудаваны гэты будынак быў раней паставлены. А ў 1907 годзе. Так бок, атрымоўваецца, што розніца амаль 5 год. Як рэальна вучэльня. Так. І весь час яна працягвае эту функцыю выконваць. Яна працягвала і да сёння гэта таксама вучэльня, гэта філіал аграрнага ўніверсітэта, а ў міжваенны перыяд гэта гімназія Адама Міцкевіча, імя Адама Міцкевіча. Андрэй, вось тут зусім іншы дом, іншы матэрыял, іншыя формы. Таксама звязаны з беларускай гісторыяй. Так, іншыя гаспадары. Справа ў тым, што кожны новы гаспадар будаваў на новым свеце дом паводле свайго густу і магчымасці. Гэта будынак прыналежаў інжынер. Не сам будаваў, архітэктары планавалі. Архітэктар, але ён аплачваў, зразумела. Ясна. Як і зараз, са сваёй кішэні. Так вось, гэта будынак інжынера Марозава, які, па-першае, вельмі цікава, тое, што ён інжынер, тое, што меў грошы, ён быў стараверцам. Выключная рэч. Па-другое, у 19-м годзе ён далучыўся на кароткі час да беларускага руху. І вось тут, зімой 19-го года, у госці да Марозава завіталі Антон Луцкевіч, Кастусь Езавітаў, Ізэф Варонка. І вось здесь яны зрабілі такую вечэру, пра што пазней Луцкевіч занатаваў сваім дзённіку. Так вось гэта подых сапраўдны гісторыі БНР. А для мяне было цікава яшчэ знайсці ў архіве пашпарт гэтага дома за 23 год, дзе дакладна былі апісаны гаспадары, сама каменіца, і ўзгадавалась, што вось каля гарадскога будынка на новым свеце яшчэ ёсць нейкі хлявы, сараі, і гаспадар трымае карову. Ўсё ж такі горад і трошачкі вёскі. А калі быў дом пастаўлены? Пачатак 20-го стагоддзя. Дакладная дата як бы там не вызначана. Ну, пачатак 20-го стагоддзя. Будынак матэрыял характэрны, цэгла жоўтая, градзенская такая. І з добрай такой якасцю ўжо. Ну і ачышчаны ад рэстараваны. Можа быць, мы дойдзем да таго, што будзем вешаць шыльды. Тут вячэралі вядучыя беларускія нацыянальныя дзеячы. Абавязкова. У новым свеце кожны будынак мае сваю адметнасць, індывідуальнасць. Але, акрамя таго, амаль кожны мае яшчэ і вартасць і сваю гісторыю культурную, як гэты, напрыклад. Так, без уключэння амаль кожны будынак, а гэтая гісторыя яшчэ праходзіць у літаральным сэнсе праз межы. Справа ў тым, што на пачатак 20-х гадоў тут, у гэтай камініцы на сённяшняй вуліцы акадэмічнай, спынілася сім'я Гажаховскай-Налкоўскай. Софія Налкоўска, на той момант ўжо вядомая польская пісьменніца, паехала за сваім мужам на крэсы. А муж быў ніхто іншым, як кіраўніком корпуса жандарма. У гэты драматычны момант былы польскі сацыяліст, рэвалюцыянер, паплечнік Пілсудскага, раптам ператвараецца ў жандармы. І гэта таксама паўплывала на лёс гэтай сям'і. Софія Налкоўска вельмі балюча перажывала ось гэтую асабістыя змены ў чалавека, якога яна любіла. Яна бачыла, што ў той момант адбывалася сярод іншага. Гэта якраз драматычныя падзеі, звязаныя з беларускай партызанкай. Шмат хто з гэтых партызанаў апынуўся ў гарадзенскай турме. І жонка галоўнага жандарма пачынае апікавацца гэтымі партызанамі, вязнямі, беларусамі, літоўцамі, мясцовымі. І ў выніку паўстае твор, повесць «Граніца», «Мяжа», якая не толькі прыносіць славу, сапраўды робіць яе вельмі знакамітай, але з'яўляецца вельмі балючым нервам асабістых адносін. Вось тут, у гэтым будынку, паўставала гэтая гісторыя. Тут вельмі атмасферны куточак новага свету, драўляны. І наколькі я веду, яго ўжо можа не быць. Дакладна яго не будзе. На нашы звароты з просьбамі, з патрабаваннямі захаваць, пераглядзець у Гарвы, канкамаблу, канкам нам адказалі, што гэта ўжо немагчыма. І мы бачым, што сёння вось адзін з гэтых прыгожых драўляных будынкаў, аднагодка дома Багдановіча, ён прызначаны на знос.
дастаткова проста пераканацца, што вось гэтыя унікальныя будынкі, яны сведчанні так. Вентыляцыя, так? Вентыляцыя з вельмі такім вось асаблівым аздобай і адначасова вельмі функцыянальна. Фактычна мы маем перад сабою музей пад адкрытым небам, вось той скансенс славуты, ці маглі бы мець. Я хацеў бы толькі ўзгадаць, што на гэтым месцы яшчэ ў канцы 18 стагоддзя былі каралеўскія мануфактуры. Пазней вось будуецца гэты драўляны квартал, а сёння ўсё гэта зносіцца ў пошуку новага інвестара і невядома, што тут узнікне далей. Гэты дом уже прысут ему вынесен. І гэтаму і суседнім да вам таксама. І тут ёсць яшчэ адзін цікавы дом побач у гэтым раёне. Зусім побач. Каторы звязаны таксама з беларускім рухам. Вельмі цікавы постаць. Спадзяюся, гэты драўляны домік не знясуць пакуль? У бліжэйшы час, мабыць, і не, але лёс драўляных будынкаў новага света наканаваны. А у гэтага яшчэ вельмі цікавая гісторыя. Справа ў тым, што менавіта тут, па былой вуліцы Паўночнай, летам 20-го года спыняўся ніхто іншы, як Адамовіч Дзяргач, будучы атаман Зелёнага дубу. Калі вельмі каротка, ўсё выглядала наступным чынам. Падчас польска-савецкай вайны польскія войскі эвакуаваліся, Адамовіч апынуўся ў гародні і тут застаўся і нават два месяцы служыў у гарадзенскім рэўкоме ў земельным аддзеле. Вось такі цікавы адрас. Варта, напэўна, таксама згадаць, што Новы Свет наогул месца цудоўнае, ён быццам бы і побач з цэнтрам з вуліцы Ажэшка, але каб сюды патрапіць, трэба трошкі збочыць і сысці з галоўнай магістралі. Тут дзе-то дэпутаты польскага сейму, беларускага клуба. Так, вось, літаральна побач з гэтым будынкам быў дом Сымона Якавюка, беларускага пасла, абранага ў 22-м годзе і амаль адразу асуджанага за антыдзяржаўную дзейнасць. Гэта зусім іншы фрагмент Новага Свету, такі манументальна мураваны, але са сваёй гісторыяй. Так, гэта таксама Новы Свет, які прэтэндаваў на вялікі горад, гэтыя будынкі нетыповыя. І тут усё скончваецца. Фактычна, гэтага працягу не атрымалася, але ў кожнай камяніцы, у кожнага будынку тут свая гісторыя. Напрыклад, камяніца леваруч ад нас, гэта адрас апошняй беларускай школкі. Яна была зачынена ў 27-м годзе, а яе кіраўнік, дырэктар Федарук, таксама жыў на Новым Свеце, на сённяшні 17 верасня. А будынак праваруч, гэта вельмі цікавая гарадзенская легенда. Краязнавец Наталія Грыгоравна Канюк свой час звернула ўвагу, што па фасадзе, пад самым дахам, можна пабачыць літары. Над кожным акном. Праза в акно, на акне праз в акно, там такі рытм, якія разам фармавалі слова тапсіва, лацінскія літары. Спытарня Наталя звернула ўвагу, але растлумачыць не атрымалася. Да яе далучыўся іншы гісторык, краязнаўца Віктор Юрыч Саяпін, і разам удалося знайсці зусім нечакана развязанне. Аказалася, у цэнтры гародні на камяніцы напісана па-фінску... Фінскае слова. Фінскае слова тапсіва для разумных. Гэта свайго кшталту вельмі сімвалічнае сканчэнне нашай сённяшняй шпацыра, размовы, таму што Новы Свет гэта для разумных, для тых, хто бачыць не толькі вачыма, але сэрцам, хто любіць гэты горад. Беларускія адрасы гарадзенскага Новага Свету толькі невялікая частка гэтага унікальнага гісторыка-архітэктурнага ансамбля. Гародня ад самых сваіх пачаткаў, сярэднявечных пачаткаў была памежным горадам і мультыкультурным горадам. Таму ў Новым Свеце шмат аб'ектаў, звязаных не толькі з беларускай, але з расейскай, нямецкай, а хіба найбольш з польскай культурай. Гісторыя будынкаў не бывае без гісторыі людзей, якія ў іх жылі, працавалі, стваралі. І сабраныя разам гэтыя гісторыі ствараюць летапіс эпохі. І зразумела, будынкі, дамы, у которых гэта гісторыя адбываліся, уяўляюць вялікую вартасць, і кожны паасобна, і як ансамбль. І кожнаму адукаванаму чалавеку зразумела, што яго трэба захоўваць, зберагаць, пра яго памятаць. А якраз з гэтым, з аховай, зберажэннем Новага Свету ў гародні сёння праблема. І тое зусім іншая гісторыя.